Несчастный выпадок на Мстиславщине. На поле каля вёски Колтова знойдено обгорелое тело мясцовой жыхарки. Ей было 85 годов. По словам соседей, у жанчына несколько годин отсутничала дома. Тело пенсионерки милиционеры мясцового райотдела знайшли у 150 метрах от яе дома. Вокол была обгорелая трава. По словах выратавальников, гэта другая хвяра пала ў травы ў гэтым годзе. Некалькі дзён таму пры спальванні смецця паслізнуўся і паваліўся ў вогнішча жыхар Касцюковіцкага району. Ён атрымаў апёкі. З пачатку года, адзначаюць спецыялісты, выратавальнікі Магілёўскай вобласці 138 разоў выязджалі на тушэнне травы. Дарэчы, за выпальванне сухой расліннасці можна атрымаць штраф ад 10 да 40 базавых велічынь. Калі палы травы прывядуць да вялікай шкоды, віноўніка пажару чакае крымінальная адказнасць.